На працягу 400 гадоў сваёй гісторыі замак мяняў і ўладальнікаў, і імёны. Гэты замак пабудаваны на высокім беразе Нёмана, у літоўскім маўленні Нямунас. У 1597 годзе венгерскі магнат Янаш Эпер'еш купіў драўляныя збудаванні, плаціў літоўскімі грашыма 14 тысяч копаў і пачаў будаваць рэпрэзентацыйны замак. Лічыць, што аўтарам праекту быў Пэтэр Нонхард з Галандыі. Для падмурка капалі ямы двухметровай глыбіні. Сцены таўшчынёй у метр муравалі рэнесансным чынам. На пагорку паўсталі двухпавярховыя пабудовы. Побач былі абарончыя сцены і чатырохпавярховыя вежы з крыжападобнымі байніцамі. У падвале адной вежы знаходзіўся карцар, месная турма. На глыбіню некалькіх метраў спускаліся з дапамогай пераноснай лесвіцы або павяроўцы. У жылых пакоях замка зладзілі напольныя кафляныя печы ў рэнесансным стылі. Была і такая раскоша, як два дамовыя сарціры. Іх у той час звалі латрынамі. Эпер'еш памёр, не дачакаўшыся заканчэння будаўніцтва. У далейшым мяняліся ўладальнікі, мянялася і аблічча замка. Двор і пашыралі, і змяншалі, некаторыя вежы пайшлі расколінамі, і іншыя дабудоўваліся. Калі ўжо не было як плаціць за аднаўленне, велічны замкавы комплекс пачаў заняпадаць. Замак, які адыходзіў у нябыт, у 1759 годзе набыў сцяганосец вялікага княства літоўскага Антанас Гілгаўдас. Ён ажаніўся з багатай удавой Барбарай Юдыцкайце Тізенгаўдзене. І калі жонка адпісала некалькі сядзіб, таксама 100 тысяч залатых, Гілгаўдас пачаў аднаўляць замкавыя збудаванні. Арганізаваў парк на 13 гектараў з рэкрэацыйнымі горкамі, ратондамі. Перагарадзіўшы раку, абнавілі сістэму сажалак. Іх госці захапляліся лебедзямі з лебедзянятамі на востраве, грацыёзнымі казулямі ў звярынцы. У парку пасадзілі дрэвы лісцяных парод. Цяпер старэйшы дуб, які расце і зелянее побач з паўднёва-заходняй вежай, у абхопе дасягае ўжо 1,7 метра. Мясцовыя жыхары называлі адноўлены замак Ёлгуцкім ад прозвішча гаспадара, сядзібу замкавай, таксама і віцінскай па назве мясцовасці. Аднак развіццё сядзібы спынілася з-за войн. Новым уладальнікам сядзібы стаў Антанас Пятрайціс, які нарадзіўся ў гэтым краі, але жыў у Чыкага. Гэты амерыканскі літовец, ксёндз і астраном купіў на аўкцыёне 48 гектараў тэрыторыі замкавай сядзібы. У вежы замка ён хацеў абсталяваць абсерваторыю, але памёр і не паспеў. Па завяшчанні Антанаса Пятрайціса, ксёндз пробашч прыхода Скірснямуне на тэрыторыі замкавай сядзібы заснаваў каталіцкі салезіянскі кляштар, у якім таксама былі памяшканні для навучання, пакоі для адпачынку. Манахі зладзілі спартыўную пляцоўку, наглядалі за паркам. Пабудавалі капліцу-пахавальню з чырвонай цэглы з чатырох'яруснымі нішамі ўнутры. У гэтай капліцы пахаваны і Антанас Пятрайціс. Перад другой сусветнай вайной каля сотні манахаў маліліся ў прасторнай капліцы дапамогі панны Марыі хрысціянам. Падчас вайны ў кляштары пасялілі вайскоўцаў. У капліцы абсталявалі кухню, пазней спартыўны зал. Алтар кляштара перанеслі ў Румшышкіс. Абвяшчальная звана з 2013 года вісіць побач з памятнай дошкай у горадзе Марыямпале. Ацалелі тры корпусы панямунскага замка, дзве з чатырох вежаў. Паводле распарадчыка экспазіцыі музея, у Літве больш няма замкаў, у якіх бы захаваліся фрэскі 17-18 стагоддзяў. Для гасцей замка цяпер адкрылі рэстаран і гатэль. Прыкладна за кіламетр ад панямунскага замка, дзе з Нёманам зліваецца рэчка Картупіс, ужо не адно стагоддзе стаіць карган Картупінай. У 13-14 стагоддзі над 30-метровай вышыні знаходзіўся замак абарончай сістэмы Нёмана – Бісені, у якім штодня неслі службу 85 вайскоўцаў. Яго жыхары і замак Бісені першымі ў Літве прынялі на сябе ўдар крыжакоў.
Напады працягваліся, пакуль на месцы замка і вакол яго засталіся толькі попел і чорнае вуголле. На кургане сёння ёсць аглядная пляцоўка. На месцы старажытнага селішча сенажаць.